Вяртаюся я такі неяк да хаты, наліваю сабе халодны квасок, а мой сябра да мяне прамаўляе. Олесь, ё-моё, лето амаль скончылася. Дзе, блин, новый трек? Я, канешне же, не згубіўся, перадаў яму свой квас і адразу сеў за праект, бо ў маю галаву пачалі прыходзіць крэатыўныя думкі. Ну і як заўсёды, я пачаў з бубноў. Далее мы записываем разные гитары, синты. Потом придумляем текст, записываем вокал. Ну и оздобляем композицию разными финтифлюхами. А при конце нагадаю, что полная версия песни выйдзе 9 жніўня на ўсіх пляцоўках. Калі ласка, падтрымлівайце беларускую музыку. Цісніце падабайкі, пішыце каментары, дзяліцеся са сваімі сябрамі. Шчыра дзякую за вашу падтрымку. На сувязі быў Алесь Чабор. Да пабачэння.